Таму Так. найперш у гэтых усіх рэверансах перад Ціханаўскай я бачу жадання пацвяліць, так бы мовіць, раздражніць Лукашэнку і не толькі збіць з яго пыху. Я тут трошки пераскочу, але вось гэта новая палітыка Кіева, яна пачалася са зменай кіраўніка офіса украінскага прэзідэнта, калі на змену Ярмаку, які цяпер там не ведае, як адбіцца ад гэтых карупцыйных усялякіх абвінавачванняў, прыйшоў Кірыла Буданаў, гэта прафесійны разведчык, і у мяне такое ўражанне, што Кіеў планамерна пачаў такую вось, як цяпер модна казаць, іпса, інфармацыйна-псіхалагічную спецаперацыю супраць Лукашэнкі, каб збянтэжыць яго, збіць пыху, усяліць у яго страх, і таму падключылі таго ж Роберта Броўдзі, кіраўніка сілаў, дронавых войскаў, скажем так, украінскіх, які проста адкрытым тэкстам пагражае Лукашэнку, і гэта не пустыя пагрозы, ведаючы, што украінскія дроны цяпер і да Масквы, і да Урала нават далятаюць. Таму я думаю, што вось такая тактычная задача Кіева – гэта збянтэжыць Лукашэнку, і каб ён проста баяўся рыпнуцца, баяўся зрабіць лішні рух. І паколькі, відаць, украінская выведка мае нейкія звесткі пра планы Масквы, то каб па магчымасці ўбіць клін паміж Пуціним і Лукашэнкам. Калі Пуцін выкручвае рукі і прымушае нешта такое рабіць супраць Украіны, каб Лукашэнка ўсё ж такі супраціўляў.